Еврорадио.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 14 кастрычніка на нарадзе ў кіраўніка Беларусі абмяркоўвалі IT-будучыню нашай IT-краіны. Па выніку гэтай нарады самы медыйны айчынны IT-бізнесмен Віктор Пракапеня анансаваў стварэнне Украіне IT-універсітэта, магчымасць кожнаму атрымаць IT-крэдыт для навучання IT-спецыяльнасці з пераходам па выніку на працу ў IT-сферу. Агучыў Віктор Пракапеня і шэраг іншых прапаноў, якія выглядаюць як, ну, уже выбачайце за гэтае слово, IT-рэформа айчыннай адукацыі. Пра тое, ці магчыма гэтая рэформа ад Пракапені, да чаго яна можа прывесці адукацыю і краіну ўвогуле, мы пагаворым сёння з маімі гасцямі ў студыі. Гэта намеснік старшыні таварыства беларускай школы Тамара Мацкевіч і IT-менеджер Сергей Лаўрыненко. Добрый день, шановное спадарство. День добрый. Добрый день. Можна я, спадарыня Тамара, вот спачатку да Сергея першае пытанне, як да IT-менеджера. Прагучала такое слово, вот я вельмі уважліва учора цэлы вечар перачытываў допіс Пракапені ў Фейсбуку про тое, что нам зараз для того, каб вот наша IT-сфера рванула наперад, не хапае там ці то 5, ці то 8 тысяч новых маладых IT-спецыялістаў штогод. І вот неабходна, каб штогод столько людзей выпускалі нейкія, ну я не ведаю, там вузы ці яшчэ што-небудзь. Сапраўды, вот уявім сабе сітуацыю. Вот вы IT-менеджер. Заўтра з'яўляецца на працоўным рынку у IT-сферы 5 тысяч, да прыкладу, маладых новых спецыялістаў, якія хочуць, шукаюць сабе працу. Яны ўсе ўладкуюцца? Ну, не адразу. Калі яны будуць настойлівымі, калі там пэўны час патрацяць, бо зараз такой колькасці пазіцыі, вакансій для менавіта прадстаўнікоў вось такого людзей без опыта, толькі якія скончылі там курсы ці універсітэт у IT, такой патрэбы зараз няма. Таму гэта таксама вялікае пытанне, як вось гэту колькасць пазіцыі для такіх спецыялістаў без опыта павялічыць. І я лічу, што гэта пытанне мусіць абмяркоўвацца разам з пытаннем пра курсы навогул, прыйти пра IT-універсітэт. Але мы ж не ведаем той глыбіні там тых рэформаў, той адукацыі, якую там прапануе спадар Віктор. Мабыць, там усё значна больш глыбей, чым тыя ж самыя курсы простыя, якія ўжо існуюць. Напрыклад, я вось учора меў размову з адным сваім падпісчыкам з Амерыкі, ён казаў, што ў Амерыцы такія курсы каштуюць там, прынамсі, некалькі десяткаў тысяч даляраў, яны ідуць год ці паўгода, і гэта амаль як праца такая фултайм, праца поўны часовы ці палавучасовага 8-часового рабочага дня. Таму, то бок, чалавек, калі на гэтыя курсы ідзе там, ён і калі іх скончвае, у яго ўжо ёсць партфоліо, ёсць ужо свае праекты. І вось такія курсы, яны падрыхтуюць добрага спецыяліста, які гатовы уладкавацца, хоць завтра пайти там недзе працаваць. Калі мы кажам пра такія простыя курсы, дзе там за 3-6 месяцаў чалавека у вольны ад працы час ён чамусьці вучыцца, гэта таксама добра, але кампаніям трэба неяк сваю там бізнес-мадэль перарабляць, каб больш гэтых людзей перавучваць, іх таксама прыйдзецца давучваць. Сергей, не, я разумею, але мяне больш ўсё ж такі цікавіць, ці сапраўды, ну хай можа быць не заўтра, як я сказаў, можа быць не ў наступным годзе, але праз год, праз два будзе патрэба, каб штогод 5 тысяч, 8 тысяч, 10 тысяч новых вот выпускнікоў IT нейкай вот універсітэта там ці тэхнікумаў, ці яшчэ як не назаві, з'яўляліся, прыходзілі на рынок працы. Ну вось, у меня сябар жыве ў Каліфорніі, ён кажа, што кожны год туды прылятаюць 100 тысяч людзей, айцішнікаў з усяго света. Гэта, то бок, прыблізна як 2 нашых IT. Кожны год туды прылятаюць. І гэта толькі самы буйны цэнтр у міры. У нас ёсць Індыя, у якой мільёны праграмістаў. То бок наша беларуская IT гэта такі вельмі малюсенькі кавалачак ад сусветнага IT. Таму патэнцыял росту есть велізарны. І калі будзе 10 тысяч добрых спецоў, то будзе
і рынок іх пераварыць не адразу, бо ну, там механічна патрэбны нейкія працэсы для гэтага, але і 10 і 50 і 100 тысяч усім знайдзецца месца на гэтым рынке, бо ёсць Індыя і там людзей мільярд. Добра, вот з гэтым пытаннем, што ўсё ж такі стока людзей новых штогод нам патрэбна, вот мы разабраліся. Цяпер іншае пытанне, спадарня Тамара. А нам патрэбна на сённяшні дзень рэформа адукацыі? Увогуле, пакуль мы кажам увогуле. Вот сёння тое, што ёсць, нам тэрмінова неабходна рэфармаваць? Ну, по-першае, я хочу сказаць, вы сказалі, што вот столькі людзей у IT нам патрэбна. Я скажу, што не патрэбна. Чым займаецца наш ПВТ? Вот Сергей расказаў кухню, каму яна цікава. Дай Бог, каб ён Пракапеня займаўся вось гэтай кухняй і не лез у тое, у чым ён не разбіраецца, так? Кухня, як рыхтаваць, там, як іх перасоўваць, гэта добра. Але чым займаецца наш ПВТ? ПВТ наш у асноўным аутсорсіць. Гэта ён бярэ замовы на баку, так, у іншых дзяржаву і збірае самых лепшых нашых людзей, якія яшчэ засталіся ў Беларусі, і яны займаюцца тым, што Беларусі абсалютна, ну, як бы, можа, і не вельмі патрэбна. Не, ну, выбачайце, калі пераб'ю, калі верыць Пракапені, вот яго звесткам, то там напісана, раней так было, 100%, вот гэтым і займаліся, а зараз 60/40, где-то так вот. Ну, хай 60/40, але 60. Мы агаляем свой рынок працы. Мы забіраем тых, хто павінен быць доктарам. Мы забіраем з дапамогай гэтых крэдытаў, якія ён прапануе. Заўтра пойдуць масава настаўнікі са школаў перавучвацца на тых айцішнікаў. І калі ён думае, што ён, ну, я не думаю, што ён гэта не разумее, бо ён же ўсё ж такі адукаваны чалавек. Ён разумее, што вось так вечна паразітаваць немагчыма на адукацыі. Ён высмакче самых лепшых кадраў з адукацыі, там, з іншых сфераў, юрыстаў, эканамістаў, і хто будзе наступныя кадры ім рыхтаваць. Ведаеце, нам страшна патрэбна рэформа адукацыі. І тое, што Пракапеня прапанаваў, шмат чаго добрага. Але тое, што ён зрабіў, гэта вельмі кепска. Таму што ён зрабіў, ну, як бы, як дылетант, ён расказаў, якія полумеры можна прыняць. А гэта не працуе. Я як фізік скажу, што любая канструкцыя устойлівая, калі яна абапіраецца на 3 кропкі. Гэта рэформа зместу, рэформа методык і рэформа кіравання сістэмай адукацыі. Ён зусім не закрануў кіраванне. Ён прапануе такія змены, якія не будуць працаваць. Ну, глядзіць. Так, добра. Давайте с этим разбяромся пазней. Сергей, уявім сабе сітуацыю. Вот гэтыя IT-крэдіты, якія прапануе Пракапеня. Сядзіць, да прыкладу, доктар-тэрапеўт у вашай паліклініцы, дзіцячай, куды вы водзіце свайго дзіця, ваш доктар-тэрапеўт, да прыкладу, якая атрымлівае невялікі заробак. Зараз яна прачытае пра гэтыя IT-крэдыты ад Пракапені, скажем так, падумае, колькі ж можна мне на этой мізернай заробку на гэтым сядзець. Возьму я крэдыт і пайду вот куды-небудзь у IT-сферу. І атрымліваецца, да, пойдзе, законча курсы, уладкуецца на працу, а хто будзе працаваць, вот хто будзе лекаваць ваше дзіця? Вот з гэтага пункту гледжання, вот права, спадарня Тамара, ці не? Ну, безумоўна, ёсць там пэўная рацыя, і ёсць гэта тэза пра тое, што IT вымывае лепшых спецыялістаў. Але калі казаць пра менавіта, хто будзе лічыць маё дзіця зараз з маёй жонкай у прыватнай паліклініцы, якая куплена нават не маімі грашыма, а грашыма працадаўцы маёй жонкі. То бок яны купілі прыватную страхоўку на ўсю кампанію ў 10 тысяч чалавек. І гэта кампанію 10 тысяч чалавек заключила некалькі дагаwaroў з медцэнтрамі частнымі, прыватнымі, дзе працуюць тэрапеўты, якія атрымліваюць не той заробак. У тым ліку з грошай той же самай кампаніі, тых же самых айцішнікаў. Яны атрымліваюць не той заробак, які атрымліваюць у дзіцячых паліклініках звычайна. Канешне, ёсць праблема. Тое, што так, ідуць, я нават ведаю, што і хірургі ідуць у IT. Але ну, гэта ж нельга казаць, што гэта праблема IT толькі. Гэта праблема той астатняй часткі эканомікі, якая не рэфармаваная, якая не можа там тую ж самую зарплату добраму хірургу плаціць. Мне як айцішніку, калі мне трэба будзе, напрыклад, не дай Бог, канешне, але калі мне патрэбна будзе дапамога хірурга,
мне будзе по барабану, ці ён будзе дзяржаўны, ці будзе ён у прыватны. Але я буду хацець, каб ён атрымліваў нармальны заробак, каб ён, калі будзе мяне там рэзаць, ён думаў пра хірургію, а не пра то, што там купіць яго дзіцям. Таму калі б там былі нейкія умовы, каб плаціць больш хірургам дзяржаўным, можна было б пра гэта казаць, так? То айцішнікі таксама маглі ім плаціць і таксама выцягваць гэтыя сферы. Але так атрымліваецца, што айці ў нас вельмі дынамічна рухаецца, заробкі там добрыя, а ўсё астатняе, ну, на жаль, не паспявае. І таму людзі перацякаюць туды. Добра, спадарыня Тамара, давайте ўсё ж таки, вот, калі взять конкретныя прапановы Пракапені па, ну, так бы мовіць, рэформе адукацыі. Ну, глядзіце, ці дрэнная яго прапанова пра тое, каб бюджэт школы быў адкрыты, каб усе маглі бачыць, на што ідуць грошы, каб настаўнікі ведалі, за што іх атрымліваюць яны прэміі, і каб не было любімчыкаў. Іншыя вот прапановы. Вот і 30% зместу свайго прадмета настаўнік можа складаць самастойна. Гэта таксама вельмі добра, бо падручнікі ў нас такія ўжо састарэлыя. Але ведаеце, калі гэта рабіць, то не рэфармаваўшы сістэму, хто гэта будзе вызначаць? Вось зараз у гэтую сістэму зрабіць гэтыя змены Міністэрства адукацыі наўпрост спусціць такія інструкцыі, што гэта ператворыцца у шкоду, разумееце? І настаўнікі замест таго, каб вучыць, асвойваць новы змест, будуць пісаць міністэрству тыя ж справаздачы 30% ці 40%, тыя ж надбаўкі міністэрства крытэрыі спусціць, хто за макулатуру надбаўка, за алімпіяды надбаўка, за што яшчэ там, за БРСМ надбаўка. Надо нам гэта? Не працуе. Не устойлівая канструкцыя. Гэта толькі дыскрэдытуе вось тыя добрыя змены, якія вот ён прапанаваў, не рэфармаваўшы сістэму кіравання. Я разумею, што ён не можа пра сістэму кіравання зараз казаць пра рэформу, але гэта не будзе працаваць, як не працуе зараз падушевое фінансаванне. Гэта таксама вельмі прагрэсіўная мера, якую зрабіла само міністэрства, сам наш урад, калі за кожным дзіцём ідзе грошы з бюджэта, так? Але, па-першае, яны не далі свабоду пры гэтым бацькам выбару школы. І атрымліваецца, што гэта прафанацыя. Тое, што прапануе Пракапеня без рэформы сістэмы кіравання адукацыі, без таго, каб настаўнікі выбіралі разам з бацькамі дырэктара, хай на 3-5 гадоў, ён ім справаздачыўся, а не вертыкалі. Вот тады гэта, можа, запрацуе. А без гэтага это просто дыскрэдытуе. То есть атрымліваецца, што вот калі зараз возьмуць і скажуць, давайте вот усе прапановы Пракапені па тое, што там выявіць бюрократычную дакументальную нагрузку на педагогаў, дазволіць спонсарскую дапамогу нам і ўсё, што мы там пералічана ў яго, і вот пра што мы там кажам, скажуць, давайте, рабіце гэта. Але застанецца міністр Карпенка, уся выбудаваная... Ну, не важна, Карпенка ці не Карпенка. Вось гэта уся вот эта цэнтралізацыя, цэнтралізаваная вертыкаль улады. Гэта рэформа, гэта перш за ўсё дэцэнтралізацыя. Гэта калі з бюджэта грошы ідуць за маім дзіцём, бо я падаткаплатнік. Я прывяла яго ў прыватную школу, дзяржава туды аддала грошы. Я прывяла яго ў беларускую школу. Калі дзяржава не стварае, гэта будзе грамадская хай школа. Дзяржава аддала туды грошы, бацькі даплочваюць. Я выбрала дырэктара разам са школьнай радай, дзе там і працадаўцы, і мясцовая супольнасць, і настаўнікі, і вучні, там калі яны старэйшыя, і бацькі, і гэты дырэктар падсправаздачваецца. Калі ён будзе патрабаваць макулатуру, а не веды, то тады мы яго пераабярем. Вось гэта вось. Разумееце, вось яна аснова. А гэта ўжо ўсё дэталі. Все астатняе, конечно, гэта ўсё будзе. Можа так, можа яшчэ лепш. Дарэчы, тое, што ён кажа, эксперыментаваць трэба з методыкамі, стварэнне эксперыментальных, я абсалютна не згодна. Гэта... Давайте пра гэта ў другой частцы нашай праграмы. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што для вас працуе Зміцер Лукашук. У мяне ў гасцях Тамара Мацкевіч і Сергей Лаўрыненко. Єврорадіо. Новини – наша справа.
Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. У Мінску спантанная грамадская акцыя. Некалькі дзесяткаў падпісчыкаў прыйшлі ў Мінскую ДАІ падтрымаць відэаблогера Сергея Ціханаўскага, аўтара канала «Краіна для жыцця». Інфармуе радыё «Свабода». 6 кастрычніка ягоная каманда арганізавала стрым з пікета Мікалая Статкевіча на плошчы Свабоды. Пазней супрацоўнікі ДАІ спынілі аўтамабіль Ціханаўскага, павезлі яго ў Ленінскі РУС і склалі пратакол за таніраванае шкло ў машыне. Усе астатнія іхныя падазрэнні не пацвердзіліся. Па позве ў ДАІ відэаблогер мусіў прайсці 14 кастрычніка, лічыць сябе невінаватым і заклікаў падпісчыкаў падтрымаць яго. Сярод 30 чалавек, якія з'явіліся на акцыю, былі не толькі мінчукі, але і госці з Гродна, Гомеля і Лідзі. Штраф склаў 12,5 рублёў. Відэаблогер назваў прысуд цыркам і фарсам. Больш падрабязна вы можаце даведацца пра гэта на сайце еўрарадыё.фм. Сёння Александр Лукашенко нагадаў чыноўнікам, што 17 лістапада не толькі свята, але і выбары. Падчас кадравых прызначэнняў ён паразмаўляў з чыноўнікамі пра выбары ў палату прадстаўнікоў. У Тацяны Калядка, якая стала кіраўніцай адміністрацыі Маскоўскага раёну, ён пацікавіўся недахопамі і тым, што патрэбна, каб выбары адбыліся годна. Калядка сказала, што кандыдатам у дэпутаты варта больш прапрацоўваць свае праграмы і часцей сустракацца з людзьмі. У нашай краіне ў сталіцы затрымалі расіянку, якая знаходзіцца ў чорным спісе ЗША. Яе завуць Ганна Багачова. Яна праходзіць па справе аб умяшальніцтве Расіі ў прэзідэнцкія выбары ў Злучаныя Штаты 2016 году. Абвінавачанні ў махлярстве і змове былі выстаўлены 3 кампаніям і 13 расіянам, сярод якіх Багачова, якая працавала ў агенцыі інтэрнэт-даследаванняў. Яно вядомае як фабрыка троляў. Затрыманне адбылося ўначы 13 кастрычніка ў адной з мінскіх гасцініц. Адкуль спадарня Багачова з сям'ёй збіралася паехаць на адпачынак. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі ў студыі, намеснікам старшыні таварыства беларускай школы Тамарай Мацкевіч і IT-менеджерам Сергеем Лаўрыненкам мы гаворым пра прапановы аб рэформе адукацыі ад Віктара Пракапені. Сергей, я вот зараз, пакуль ішлі навіны, яшчэ раз адкрыў допіс Пракапені, каб праглядзець. Я хочу вярнуцца да тэмы гэтых так званых IT-крэдытаў, якія ён прапанаваў і на які вы таксама учора у Фейсбуку адказалі такім доўгім і грунтоўным допісам. Пракапені кажа, што мы хочам крэдытаваць 30 000 плюс, причем минуса не стоит, плюс, то есть более яшчэ чалавек у год. Это 30 000 чалавек у год, якія вырашаць, вот я, да прыкладу, журналіст, вырашу, што мне мало плоцяць, я хочу пайсці ў IT-сферу, каб зарабляць там $1700 у месяц, а то можа і там і 5, і 6, як там вы писали, і бяру крэдыт і іду. І так вот 30 000 чалавек, ну хай не 30, там 25. Все ж таки, што не так з гэтымі IT-крэдытамі, апроч таго, што казала спадарыня Тамара, што гэта вымывае добрых людзей з нейкім такім навуковым і бэкграундам ведаў за спіной са сваёй сферы дзейнасці у IT-сферу? Ну, з майго пункту гледжання, то бок вузкае месца ў гэтай ўсёй сістэмы падрыхтоўкі людзей, гэта не адукацыя, ну, такая, я кажу не про грунтоўную адукацыю, канешне, грунтоўная адукацыя вельмі важна, а про адукацыю тэхнічную, менавіта там, дзе людзі засвойваюць там пэўныя языкі праграмавання, пэўныя тэхналогіі і так далей, курсы, там нейкае павышэнне кваліфікацыі. Ось, і праблема ў тым, што трэба 30 000 вакансій маладых спецыялістаў, каб гэтыя вакансіі былі і каб кампаніі былі гатовы браць спецыялістаў без досведа навогул працы. Ось, і таму там, калі мы падрыхтуем, от, да рэчы, вяртаючыся да вашага самага першага пытання сёння, 30 000 людзей, яны завтра пойдуць шукаць працу, яны не знайдуць адразу 30 000 вакансіяў, яны могуць расчаравацца. То бок трэба яшчэ вельмі вялікую працу ісці пра то, как стымуляваць, каб кампаніі са свайго боку таксама бралі маладых спецыялістаў на стажыроўкі, на там нейкую праектную работу, на там усялякія испытательныя тэрміны, на то бок, каб ім там нейкую, мабыць, стипендзію давучвалі іх ужо там і ствараць умовы для кампаній, каб гэтыя месцы паяўляліся. Бо зараз
калі кажуць, што на рынке ёсць вельмі востры дэфіцыт айцішнікаў, гэта цалкам праўда, але гэта праўда для айцішнікаў, якія маюць хаця б 2 гады досведу працы в IT. Калі у цябе няма нават года досведу, калі ты нічога не ўмееш, то тебе там за табой ніхто не будзе бегаць. Ты сам будзеш бегаць і шукаць вось гэтае першае месца працы. Таму вось гэтае пытанне таксама трэба вырашаць у рамках там логікі зменаў сістэмы, якую гаспадар Віктор прапануе. Вот фактычна атрымліваецца тое, як вот і сказала гаспадарыня Тамара, што вот да, скажуць заўтра нам, вот бярыце 30 000 крэдітаў, 30 000 узялі чалавек гэтыя крэдыты, адвучыліся, курсы прайшлі, а што потым, то есть няма сістэмы, што далей будзе рабіцца? Так, трэба просто, зразумела, што трэба, каб гэта працавала. Трэба 30 000 вакансіяў. Але цікавае пытанне, што трэба зрабіць, каб гэтыя 30 000 вакансіяў апынуліся. Вот вы атрымалі адказ на гэтае пытанне, прачытаўшы ўчорашні допіс Пракапені, ці паслухаўшы яго? Не, я не атрымаў адказа, бо я сам гэтае пытанне паставіў там у допісы сваім гэтым вялікім там у тэлеграме, пра якой вы казалі. Вось. І гэта я просто хачу унесці гэты пункт для абмеркавання ў такую глобальную павестку дыскусіі вакол гэтай тэмы. Бо, на мой погляд, такое у гэтым відзе гэта будзе такое вельмі добра для тых, хто гэтыя курсы прадае. Але калі людзі не будуць уладкоўвацца, яны будуць расчароўвацца, яны будуць пападаць на гэтыя крэдыты, няхай яны без працэнтаў, але ж ўсё роўна ім трэба будзе, калі яны не уладкуюцца ў IT, ім трэба будзе шукаць там нейкі пэўны спосаб, як гэтыя грошы вернуць. 6 000 рублёў? Там 6 000 рублёў гэта залежыць, але там гэта трэба комплексна гэтую праблему, конечно, вырашаць, мабыць, нейкім чынам. Ужо ёсць досвед кампаній буйных, якія гэтых спецыялістаў нанімаюць. Трэба гэты досвед пераймаць, там абмяркоўваць і, мабыць, нейкае рэгуляванне дадаткова ці ў межах ПВТ рабіць, ці ў межах там наогул заканадаўства, каб гэтыя людзі бралі новых людзей і трэніравалі іх на праектах і бралі іх у праекты. Гаспадарыня Тамара, я вот хочу вернуться до адукацыі, дзе ідзе размова не толькі пра тыя добрыя, як мы пагадзіліся, прапановы па не знаю, рэформы, не рэформы это назваць, але вот прапановы, што хацелася б змяніць. Частка таго, што мы зробім, як только памяняем кіраўніцтва вот этой вось вертыкальнай манаполію дзяржавы на адукацыю. Так. Але мяне больш цікавіць, там ёсць такая прапанова зрабіць нейкія эксперыментальныя школы, іх увесці, можа быць, нават у сістэму парка высокіх тэхналогій, нешта там гэта все зрабіць. Як вы ўвогуле ставіце да такіх эксперыментаў? Ведаеце, людзям, якія хоць крыху абазнаныя ў адукацыйнай сферы, у нейкіх даследаваннях, гэта смешна чытаць, бо якія эксперыменты, навошта яны робяцца, калі ўжо, ведаеце, для мяне, я, можа, скажу на віну, і спадзяюся, што гэта Пракапеня можа пачуе, што педагогіка гэта навука, аказваецца. І там ужо даўно ўсё памерана, палічана, любы эфект. Вось у мяне ёсць кніга «Бачнае навучанне» Джона Хэці, прафесара. Яе ўжо ёсць некалькі перавыданняў, гэта ўжо старая, яна на расійскай мове выйшла 2009 года, гэта ёсць 2012 года. Там памерана ўсё, якая методыка, як працуе, якая структура школы, як працуе, як уплывае, якая сістэма кіравання, ад вагі дзіцяці пры нараджэнні, я не ведаю, якой-небудзь супердыстанцыйнага навучання і ўсё. Так вось, пра тое, што эксперыментаваць навошта? Можна возьміце, прачытайце. У мяне гаспадар Пракапеня, я вам дам пачытаць гэтую кніжку. Гаспадар Пракапеня нацелены на тое, каб у нас будуецца IT-краіна. Нам трэба IT-нацыя. У этой кніге пралічана, указана, як нам выхаваць, вырасціць IT-нацыю. Зразумела, зараз у часы інфармацыйных тэхналогій IT-нацыю няма. Я б так сказала. Можа, дзе-небудзь у Афрыцы, то я не ўпэўнена. Вось. Зразумела, тут памерана ўсё, як уплывае дыстанцыйнае навучанне, як уплывае там всякія PowerPoint прэзентацыі і все IT-тэхналогіі, які эфект яны даюць на навучанне. Больш за тое, як развіваць дзіця, каб у яго была логіка, каб у яго былі матэматычныя здольнасці. І тое, што ён кажа, што стварыць IT-універсітэт, такі будзе IT, як это,
ПТВ для ПВТ, да? Вось, так ён не будзе працаваць, бо адкуль жа вы будзеце браць, калі вы вот тое, што зробіце вось гэтымі крэдытамі, яшчэ вось такой палітыкай, з тымі прапановамі зробіце, то школы будуць голыя, і дзеці ўжо затупленыя у 6 класе будуць, так? Універсітэты не рыхтуюць кадры, яны толькі адбіраюць падрыхтаваных, ну і ўжо там неяк іх адаптоўваюць да таго, чаго трэба ў жыцці. А калі затупіць іх вот на гэтым узроўні, ўжо позна біць баржомі. Каб Пракапеня хацеў, думаў сапраўды пра IT-кадры, то ПВТ, не толькі Пракапеня, ПВТ, яны б зараз інвеставалі ў перакваліфікацыю настаўнікаў, паглядзелі б, што працуе, што не, пераклалі б тыя кніжкі, методыкі, якія распрацаваны для таго, каб развіваліся вось гэтыя здольнасці, якія трэба для IT-краіны, і інвеставалі б у масавую адукацыю. Вот, Сергей, вы згодныя з гэтым ці не? Вот як бы вы хацелі, я ведаю, што у вас дачка, вот як сын. Ну, я меў на увазе дзіцё, не это самае. І сын, вот як бы вы хацелі, каб яго адукацыя ішла далей? Вот па веднасці з планам Пракапені, ці, ну, я разумею, вы чалавек не бедны айцішнік, у вас там можа быць там і у планах прыватная школа, але ўсё ж такі, вот там ваш брат, можа, там не айцішнік, ці сябра не айцішнік, вот і вы там сябруеце, дзеці аднаго і другога, і думаеце, і вот і яму ж добра было, каб у дзецям там такі вот шлях нармальны далейшы быў. Ведаеце, я зараз, мабыць, скажу такую нечаканую фразу, але я лічу, што па сваёй архітэктуры сама сістэма навучання і школьная, і вышэйшых устаноў, яна не кепская па сваёй архітэктуры. Вось менавіта як яна зроблена. Мы не берем кіравання, мы берем именно такой мікраўзровень, так? Яна не самая кепская, яна не самая дурная, не дурныя людзі гэта рабілі. Вось я, напрыклад, закончыў тэхнічны універсітэт 10 год таму, больш, чым за 10. І я нават бачыў, як гэта працавала вось у Савецкім Саюзе, калі былі буйныя прадпрыемствы, той ж самы Інтэграл, і быў Бдуір, і яны былі як вось блізнецы-браты, спайка. Зараз Бдуір трохі пераарыентаваўся на ПВТ, у іх гэта добра атрымліваецца. Вось той же самы БНТУ, які выпускаюць больш інжынераў. Ён выпускае больш інжынераў, чым трэба, але праграмістаў не хапае, таму шмат інжынераў перавучваюцца ўжо самастойна да праграмістаў. І шмат там, напрыклад, прадпрыемств, для якіх БНТУ працаваў, яны ўжо там, як той же самы Інтэграл, яны ўжо амаль не функцыянуюць у тым памерах, якіх яны былі. Таму гэтыя кафедры іх трэба пераарыентаваць, але гэтым ніхто не займаецца. Яны как выпускалі там непэўную колькасць інжынераў, там будаўнікоў, яны так і выпускаюць. А будоўля зараз, вось, вы ж ведаеце, што там таксама крызіс, бо будоўля гэта функцыя цалкам ад эканомікі ўсёй. Вось. Таму я не кажу, што гэта сістэма дрэнная, от па сваёй там нейкая ці парочная па сваёй архітэктуры. Але, канешне, там трэба нейкія змены рабіць. І нават я ведаю, што вельмі шмат айцішнікаў, што б не казалі пра прыватныя школы, яны аддаюць дзяцей у звычайныя школы, і яны давольны, бо калі яны находзяць там добрых выкладчыкаў, яны вельмі шчаслівы, яны таксама, я не хачу, каб мой дзіцё вучыўся там нейкім там элітным месцы, якой не будзе камунікацыі са звычайнымі хлопцамі, бо гэта вельмі важная частка сацыялізацыі. Мы ж тут не робім там англійскіх арыстакратаў. Нам трэба рабіць нармальных людзей. Вось, таму з гэтага пункту гледжання нармальныя школы, іх добра, у іх ёсць база, строяць, будуюць новыя школы. Прынамсі, я кажу пра Мінск, так? Але каб былі хоць нейкія механізмы таго, там выкладчыку ему даць грошай, вось, просто бацькам скінуцца і даць ему грошай. Але ж гэтых механізмаў няма, бо калі ты даш грошай, гэта будзе хабар. Калі ты даш грошы доктару, гэта будзе лекару, гэта будзе хабар. Ну ты ж не можаш даць яму грошы. Але ты неяк там прыдумляеш, як от зрабіць умовы добрыя. Таму там бацькі скідваюцца на ўсё, там на ремонт і там, і трэба неяк у гэтым у спайкі гэтай прыватнасці лепшай ад прыватнага, то бок стымулявання. І таксама тое, што дае дзяржава, і вось аптымальнае недзе я бачу вырашэнне гэтага пытання, хаця я не адмысловец у адукацыі, у сферы галіне адукацыі, я бачу менавіта недзе ў гэтым супрацоўніцтве.
Спадарня Тамара, вот вы спец у адукацыі, вот правильно Сергей кажа? Чисто я пачула слово супрацоўніцтва і скажу, што гэтым мы ўжо займаемся 3 гады. Як таварыства беларускай школы арганізуем такія эдкэмпы, дзе мы запрашаем бізнес, прычым не ТБШ разам з Імагуру, гэта бізнесоўцы маладыя. Мы запрашаем туды настаўнікаў, спецыялістаў, экспертаў у адукацыі і плюс яшчэ бізнесоўцаў. Першы год 3 гады мы сабралі, да нас прыйшлі HR з вялікіх, у тым ліку з ПВТ, з вялікіх кампаній бізнесовых. І яны з настаўнікамі абмяркоўвалі, якіх ведаў, здольнасцяў не хапае і кампетэнцый, там soft skills, што зараз называецца, не хапае нашим дзецям, і каб яны атрымалі добрую працу тут, у Беларусі, каб яны не з'язджалі. Зразумела, гэта ПВТ, гэта вельмі добра, што ён тут ёсць. Это такая добрая функцыя, што эміграцыя без эміграцыі, так? Вось. Яны вынайшлі гэта. І настаўнікі цэлы год працавалі, каб гэтыя софт-скілы як-небудзь праз школьную праграму выхоўваліся. На наступны год сабралі, прыйшлі тыя HR-ы, настаўнікі сабралі пакет прапанову, якія нават без грошай можна зрабіць. Такое, што кажуць, давайте мы разам праграму па інфарматыцы зробім. ПВТ і мы. Каб не мы вучылі там прошлому стагоддзю, а каб мы адразу вучылі таму, а ўжо чалавек быў падрыхтаваны. То, што вам не трэба было перавучваць. Гэтыя HR былі ўжо некампетэнтныя вырашаць гэтых задачаў. 3-й год мы сабралі гэтых людзей, кліч, нават Белапан, дзякуй яму, не Белапан, Белта, прабачце мяне, надрукавала заклік да ўсіх, калі ласка, бізнесоўцы, давайте разам сядзем, пасупрацоўнічаем з настаўнікамі. Бізнес не прыйшоў. І што? І што вы? Я не ведаю, ці яны ведаеце, але у нас было такое, мы запрашаем сацыяльна адказны бізнес. І наша дыскусія называлася «Што акрамя грошай?» Так? Што акрамя грошай? Яны, нашыя бізнесоўцы, можа, ведаеце, як Ірына Дубянецкая казала, што, можа, гэта ў нас такія рэсентыменты ў гэтых постсавецкіх людзей, якія баяцца застацца без грошай. Ім здаецца, што грошы – гэта самае важнае. Яны ні пра што не ўмеюць, акрамя грошай, размаўляць. Можа, яны пра гэта… я не ведаю. Гэта моя такая думка, што, можа, чаму яны спалохаліся, чаму яны не прыйшлі да нас на дыялог. І я лічу, што, дзякуй, Сергей, менавіта, калі мы будем разам супрацоўнічаць, мы гэта вырашым. Сергей, але тым не менш, вот каб разам супрацоўнічаць, это вот трэба з кожным, вот, ну так, умоўна кажучы, Сергеем дамаўляцца з IT, ці ёсць нейкі, вот, можна, ну не знаю, умоўнага пракапенню там угаварыць, і ўсё тады IT далучыцца да этой сумеснай размовы. Ну, насамрэч тут пытанне таго, што наша IT вельмі вялікая, і бізнесоўцаў там шмат. Ёсць асацыяцыя адукацыя для будучыні, там гэтыя ўсе буйныя ёсць інвестары у нас, там Лознер Леонид, там гурскія браты, яны гэта робяць, яны там робяць STEM-класы, мабыць, можна з імі неяк прасупрацоўнічаць. Ёсць там больш за там 30, мабыць, 40 менавіта такіх суполак, якія там займаюцца менавіта тэхнічнымі нейкімі пэўнымі канкрэтнымі рэчамі, гэта там свае суполкі, у них свае лідары ёсць. То бок ПВТ гэта такі там кацёл, дзе шмат чаго валіцца. Ёсць ПВТ, які водзяць, например, ладзіць, напрыклад, экскурсіі для там школьнікаў тых же самых. Гэта часта робяць, і многія кампаніі пускаюць школьнікаў, каб яны паглядзелі, там пабылі ў офісах. Шмат хто ў гэтай праграме ўдзельнічае. Таму я лічу, што проста, мабыць, я не ведаю, мабыць, у гэтым кейсе там, ну, HR-ы, яны не могуць адказваць там за гэтую праграму, бо яны ж самі не робяць, а яны не кодзяць, бо тут трэба знайсці вельмі правільных людзей і, мабыць, наўпрост з кіраўніцтвам ПВТ там неяк гэта абмяркоўваць тым же самым Віктарам, бо нават Віктар учора сказаў, пакідайце свае каментары. Ну вось на гэта і спадзяемся, тым больш, што спадарня Тамара пагадзілася, шмат што добрага і разумнага прапановвае Віктар Пракапеня, можа ў чымсьці не разбіраецца, зато ёсць вот чалавек і яго аднадумцы, якія разбіраюцца, а раз Пракапеня запрашае да абмеркавання, я думаю, што ён прыме парады такіх спецыялістаў, і таму, спадар Віктар, мы вас затэгалі у нашым анонсе, думаю, вы паглядзеце гэты эфір, спадарня Тамара з задавальненнем далучыцца да абмеркавання і прапрацоўвання
распрацоўкі гэтага ўсяго. Далучайце Сергея Лаўрыненка, ён таксама чалавек сацыяльна адказны, таксама зацікаўлены ў гэтым. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі, сумесна стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Єврорадіо. Новини – наша справа.